Siostry z mертвых powstanki запрашаюць на маёвае набажэнства. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie
за нас молися, у спомогах християнам, за нас молись, королеву ангелов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева с упокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещаниям Христовых. Molimся. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługam Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od cieperaśniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Чалавек створаны не толькі для працы, але таксама для адпачынку. Ад аднастайнасці штодзённай фізічнай і разумовай працы мы павінны час ад часу адпачываць, каб аднавіліся нашыя сілы. Мы не можам нястомна стаяць каля станка або сядзець за пісьмовым сталом. Час ад часу трэба сядзець за сталом не толькі ў сябе дома, але таксама і за ўрачыстым, падрыхтаваным з якой-небудзь нагоды. Мы радуемся, калі нас хтосьці запрашае на дзень нараджэння, імяніны або які-небудзь юбілей. Мы перажываем тады не толькі фізічную, але таксама і духоўную радасць. Езус сказаў апостолам таксама наладжваць розныя гасціны, каб свабодна сустракацца за сваімі паплечнікамі у справе абвяшчэння Евангелія. Ён быў дасканалым псіхолагам і ведаў, што чалавек не можа знаходзіцца ў пастаянным напружанні. Ён часта садзіўся за святочным сталом у Бетаніі, у Лазара, Марыі і Марты. І нават еў і піў з мытнікамі, грэшнікамі, што было вялікай спакусай для фарысеяў.
Але ўсё гэта было прадвесцем найважнейшай гасціны, якую Езус правёў з апосталамі ў вячэрніку пад канец жыцця. Гэта была гасціна развітання і сустрэчы адначасова. Развітання, бо на другі дзень ён павінен быў памерці на крыжы і быць пахаваным у грабніцы. Сустрэчы, бо яна павінна была даць пачатак эўхарыстычнай гасціне, якая будзе доўжыцца аж да сканчэння свету. Застануся з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння свету і не пакіну вас сіроты. На гэтай гасціне Езус будзе не толькі гаспадаром, але таксама і спажываю, у якой ніколі не будзе нястачы, дзякуючы словам, якія ён сказаў апосталам. Гэта чыніце на маю памяць. Эўхарыстычная гасціна з'яўляецца ўзорам і прадвесцем нябеснай гасціны, на якую нас запрасіў боскі Збавіцель. За сталом сядзяць члены адной сям'і. У небе мы ўсе будзем адною сям'ёю, аб'яднанай любоўю да Бога. Толькі любоў здольная аб'яднаць усе сэрцы. Сузіраючы Богам тварам у твар, мы будзем бачыць адно аднаго і дзяліцца нябесным шчасцем. Але ёсць адна умова. Ужо тут, на зямлі, мы будзем часта сустракацца пры стале Пана. Ужо тут паверым, што пад відам хлеба Ты ёсць Бог праўдзівы з неба. Ужо тут, прынамсі, кожную нядзелю будзем удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, якая з'яўляецца працягам гасціны ў вячэрніку Вялікай Пятніцы. Хто спажывае цела маё і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. О святая гасціна, дзе сваім целам корміць нас Христус, поіць крывёю. У сэрцы чалавека, бедным і маленькім, укрытае святлобострам. Адкуль жа нам гэта невымоўнае шчасце, што Бог стаў нашым спажыткам, што Яго сэрца з нашым з'ядналася, што на гэтай зямлі неба нам даў. Ты Бог праўдзівы, Табе пашана, любоў і хвала. Твоей обороне отдаемся. Świętая Bogorodzica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym, jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas